Во імя Отца и Сына и Святого Духа. Сегодня у нас такий день, субота, заупокойная субота. Наогул слово «субота», наше белорусское слово, у русской мове, наогул усіх, напевно, у большасці європейських мов паходзіць ад слова яўрэйскага «шабат», што значыць «покой». Да, і таму ёсць у нас, у царкве, такія дні асаблівыя, памінальныя суботы. Да, за выняткам некаторых дзён заўсёды памінальныя дні, яны прыпадаюць на суботы. Да, суботы ёсць Вялікага посту памінальная, Дзмітраўская, бацькоўская субота. Вось. Але ёсць дзве такія асаблівыя суботы. Самае важнае – гэта субота перад Вялікім постам, субота перад нядзеляй пра страшны суд. Да, яшчэ яна называецца мясапусная субота. І Троіцкая, бацькоўская субота перад святам Троіцы. Перад святам Троіцы. Яны настолькі важныя, што называюцца таксама ў царкве усяленскімі, гэта значыць сусветнымі. Калі царква моліцца, і царква як супольнасць вернікаў моліцца не толькі за кожны за свайго роднага, блізкага, знаёмага, а наогул за ўсіх людзей. За ўсіх людзей. Вось гэта, напрыклад, адлюстроўваецца у малітвах, якія гучалі учора, напярэдадні дня суботняга, і сёння. От, напрыклад, стихіра на вячэрні учорашняй. «Из мертвых восстанием Твоим, Христе, не к тому смерть обладает умершими благочестно. Тем же молимся прилежно, рабы Твоя упокой во дворях Твоих и в недрях Авраама, от Адама даже до днесь послужившая Тебе чисто». Да, от Адама и до днесь, да, от першага чалавека и до сённяшняга дня. «Отцы и братью нашу, други вкупе и сродники, всякого человека в житии послуживши верно, и к Тебе приставшегося многовидно и многообразно, Боже, и сподоби их получите царствие небесного Твоего». Ось. І так само у іншых стихірах, я цалкам цитовать не буду, але ось написано: «Вся упокой Господи, усопшая благочестно, или в пустынях, или во градах, или в море, или на землі, или на всяком месте». Это значит, якби молиться у тим ліку, і асаблівая увага аддаецца тым, якія не атрымалі належнага пахавання. Да, і вось гэта такія дзве самыя важныя суботы заупакоеныя. От я нагадаю, да, ёсць у нас іншыя і памінальныя дні, і суботы, але вось гэтыя самыя галоўныя. Да, і, канешне, кожны хрысціянін, ён лічыць сваім абавязкам, так трэба, да, асабліва у гэтыя дні, вось гэтыя дзве памінальныя суботы, да, прыйсці ў храм і памінуць, да, сваіх блізкіх. Да. Яшчэ у малітвах, якія мы будзем чытаць заўтра, да, на вячэрні, пасля бажественнай літургіі, на самого свята Троіцы, да, там ёсць у гэтых малітвах выказана такая думка, што у гэтую суботу, да, Троіцкую бацькоўскую суботу, царква моліцца, да, нават за тых, якія, і таксама, да, асабліва увага ім аддаецца тых, якія знаходзяцца, душы якіх людзей знаходзяцца у стане, да, преддверии ада. Канешне, там у ад або ў рай, да, гэта ўжо суд будзе пасля другога прышэсця, да, Ісуса Хрыста. А вось зараз, да, душы памерлых знаходзяцца в преддверии, да, альбо рая, альбо ада. Да, і вось гэты дзень важны таксама тым,
да, што асаблівая увага надаецца і гэтым душам тых людзей, якія в преддверии ада, да, знаходзяцца. Да. Ну і, конечно, мы молимся, да, тому что верим, да, что люди не зникают, да, не помирают. Бывает, есть разложение одной особы человека, да, на яе складники, да, душу и тело. Это то, что мы называем смертью. Да. Але все ж таки, да, человек якби, у іншым вымярэнні, у іншым стане, але ён працягвае існаваць. Да, працягвае існаваць. Да, і вось пра гэта вот я хочу падзяліцца адным такім назіраннем. Калі я бываю як свяшчэннік, да, запрашаюць на пахаванне чалавека. І вот бывае, што выпадкі такія, знаходзішся на паўночных могілках. Да? І там, ну, напэўна, таксама ведаеце, ёсць дзве такія установы. Да? Першае, ну, якое і адбываецца звычайна пахаванне, або адпяванне, да, правільна сказаць, гэта краматорый, да, на гэтым паўночных могілках. Ну, відовішча такое, кажу, да, не для слабонервных. Это гмах такі, да, высокі, моцны, да, чырвонага, цёмна-чырвонага колеру. Да, заходзіш звычайна ў гэты пакой, дзе адпяванне і развітанне з памерлым адбываецца. Там адкрываецца такая шахта, да, і труна з чалавекам як бы з гэтай бездані, да, з падзямелля падымаецца. Гадзіннік знаходзіцца такі, які не працуе, ну, напэўна, так спецыяльна зроблена, да, які адзін і той жа час заўсёды паказвае. І вось весь гэты выгляд, ён як бы, да, падаўляе. Да. Я пра сябе яго называю храмам, ну, храм ад царкоўнаславянскага хорам, да. Гэта значыць, ну, пабудова, да, храм смерці. Да. Як бы ўсё ў гэтым будынку нагадвае пра смерць, да. А пра тое, што наша жыццё, яно аднойчы зямное жыццё скончыцца. Ну, наогул там, конечно, няма падзелу, да, зямное, незямное, да, просто, да, твоё жыццё скончыцца, да, цябе не будзе. Да, і вось як бы сама гэта пабудова усім сваім выглядам пра гэта сведчыць. А вось насупраць, конечно, добрая такая ініцыятыва ў некага ўзнікла, насупраць знаходзіцца храм Лазара Чатырох-дзённага. Да, гэта той чалавек, якога уваскрасіў, да, Ісус Христос. Ну, па-першае, нават сам колер, да, ён знаходзіцца сярод дрэў, да, белы, светлы колер, да, і як бы на яго глядзіш, і як бы усёй сваёй істотай, да, адчуваеш вось гэтую істину, ну, асабліва, да, параўнаць, да, і вось гэтыя адносіны, да, вось гэтую веру хрысціянскую, да, што не, да, жыццё зямное яно скончыцца, але ёсць іншае жыццё, да, жыццё вечнае. І нават вось гэтая храм, да, у гонар каго асвечаны Лазар Чатырох-дзённы, да, гэта учынак, зроблены Ісусам Христом над гэтым Лазарам Чатырох-дзённым, ён паказвае, да, што Гасподь, ён уладыка, да, і жыцця, і смерці. Да. Ён, як гэтага чалавека уваскрасіў, да, так і усіх, да, нас уваскрасіць. Да, і таму, дарэчы, вось гэты памятны дзень сённяшні, ён прыходзіцца, да, пасля, да, свята Увазнесення, да, і перад святам Троіцы. Да. Троіца – гэта, да, Пяцідзесятніца, гэта дзень сашэсця Святога Духа на апосталаў, да, і апосталы перадаюць, пераемнікі іх перадаюць гэты Святы Дух, да, усім нам, да, у таінстве мірапамазання ён падаецца, да, печаць дара Духа Святага. Да. Это дзень заснавання царквы. Да. І царква для чаго была
сярод іншага, да, заснавана Христом, для того, каб мы аказвалі духовную падтрымку адно аднаму. Тым ліку гэта выліваецца, праяўляецца ў нашых малітвах, да, наших молитвах за живых, в наших молитвах за померлых. А вот чому після свята Узнесення? Да? А свято Узнесення, оно показывает шлях человека. Шлях человека, и он подобный шляху Иисуса Христа. Иисус Христос пришел в этот свет, да, было Рождество, свято такое, и он воскрес, да, свято Пасхи, и он узнесся. И узнесся он менавіта не як Бог, да, тому що як Бог, він усюди присутний, а менавіта з плоттю, да, з чоловічою плоттю. Да, і це свідчить про те, що буде з нами. Да. Ми так само увоскреснем, да, і увознесемся. Да, про це, до речі, говорить і апостол Павел у сьогоднішніх апостольських читаннях, да, що при трубі архангела, да, ось ми усі, да, на облацах будем восхищены, да, встретення, на сустречу, да, з Ісусом Христом. Але покуль у нас есть час, да, у живых, да, мы, конечно, стараемся таки лад життя вести, как трапить, да, в Царство Небесное, да. Але гэты час, ён нам дадзен так само для того, каб мы клопотилися, да, покуль ёсць у нас, да, нашага скону, да, і пра памерлых, да, каб маліліся за іх. І наколькі гэта важна, наколькі важна гэтая малітва, асабліва ў гэтую троіцкую бацькоўскую суботу, да, я ўжо сказал. Да, таму будзем карыстацца вось гэтай магчымасцю, якую нам дае царква, да, гэтая магчымасць зрабіць добрую справу не толькі для живых, якія могуць нам аддзячыць, да, а зрабіць добрую справу для людзей, да, бескарысна. А бескарысная дапамога, яна мае яшчэ большы кошт. Да. Таму яшчэ раз заклікаем, будзем карыстацца гэтай магчымасцю, да, маліцца, да, упакой, Господи, душу усопшых рабоў Твоих. Спасибо, Господи.